Зараз мы завершым гэтую размову. А пачакай, у цябе ўнутры гульнявы мікрафон уключаны ці што? Ты мяне падвойна чуеш? Вітаначкі ўсім гледачам. Я цябе падвойна чую. Выбачаюся, зараз праверу, бо калі было абнаўленне, то можа нешта там збілася. Так. А ці мяне добра чуваць? Ну, у гульні чуваць дрэнна, а вось у Дыскордзе нармалёва. Дзіўна, зараз проста трансляцыю глядзеў. Так. Глядзім сеттынгі, аўдыё. Так, па-першае, мусіць быць лепш, а па-другое... Чакай, як яго адключыць? Вось так будзе лепш, правда? Адбягу ад цябе. Вось так павінна быць. О, здаецца, заглохла. Усё. Там трэба будзе... Падключылася, трэба паглядзець. Птушачку. Не, я цябе толькі чую праз Дыскорд. Ау, выдатна. Я адзіна хвалююся, што на трансляцыі нейкі гук быў дзіўны. Усё. Мусіць быць нармалёва. Чакай ты з гэтай. Разминка. Чакай. Усё, я гатовы. Карацей, Шагрэль, мы казалі пра тое, што ноутбук, лаптоп павінен мець нейкія вось проста там прыкметы ўжывання. Толькі ўсяго. Там могуць быць клавішы некаторыя пацёртыя. А тое, што у змесціва на дысках, каб выяваў ніякіх не было, адпаведна, там і так далей. Бо разумееш, калі што знойдуць, то будзе бяда. Окей. Опу, а бяду у нас забяспечыць умеюць. Во-во. Так. Чаго ў гэтай гульні не хапае да гэта якога ціру, каб паспрабаваць новую зброю? Ну так. Яшчэ б дадалі туторыял, было б выдатна. Ну, там ёсць парады, а вось туторыяла няма. Ну, каб нейкі, я не ведаю, лабірынт тыпу быў такі, ведаеш, хаця б з гіпсакартону зроблены, тыпу, і каб там была пачвара хоць якая. Ну, так і можна дадаць якую пачвару больш-менш бяспечную, нібы трэніровачную. Ну. Слімака. Лекс-флекс і ўсе іншыя вітаначкі. Ой, слухайце, я ж забыўся, трэба ж пачаць яшчэ агульны чатик, правда ж? Так. Толькі мяне трэба запрасіць. Асабіста, ну вядома. Twitch. Запрасіць. Зараз чакаю ўсе на месцы. А ты не пачаў... А, не, во, трэба прамотаць уніз цябе. Так, і Шагрэлік. Оп. Запрашэнне паслана. Запусціўся. Мы толькі нарэшце прасралі гульню. Так, усё, запрашэнне паляцела, так што далучайцеся раптам, што... Агульны чат я таксама пачынаю. О, магільшчык тут. Ёсць. Так, а спасылку... Калі я раптам хачу, вось так можна. Добра. О, усё. Я задаволены. Мы можам пачынаць. Скрозь тебе просто пролетело. Ну, я просто танюсенькі, вытанчаны хлопчык. Міма мяне што заўгодна пралеціць. Не тое, каб міма, а яшчэ і праз цябе. Ну што, калі будзеш рэплейст праходзіць? Ось, у нас просто на лето запланаваная гульня адна. Як з ёй... На ўсё лета?
Так, Rain World, можа чуў. Гульня пра слімака каточка. Как точка. Не, Рим. Rain World. Нічого. Типу дощ. Слімак каток. Так, файная гульня, вось калі ад яе стомімся, то пойдзем у куберпуньк амерыканскі, беларускі. Американско-белорусский, получается, амярусский. Ну, Белоканька. белаканскі Белоканский. Дрэмер, вітаначкі, ніхай сабе 2 стрыма на дзень. Ты беражы сябе, кажа. Калісьці гэта было сістэматычна, калі ў мяне менш працы было. Гэта зараз простое, што да халеры. Негатыву ў жыцці. Не хапае ўжо сіл на вечаровы стрым. вітанкі арэгана, Раганышка вітанкі. жаром шосці зялёная. 40 стрымоў. Ачмурэ, Дрэмер, дзякуй табе велічэзна. А ты, Дрэмер? А што за халера? Чаму я не кінуць не магу? Паво. А, таму што ўсе на места далучаўся. Уяўляеш? Футбол гуляць. Нарэшце, правда? Это не UFC, не FIFA. Так, трошки не. Все. Вітанкі. Вітанне. А што па апдэйтам? А, дарэчы, так, чаго мы ўсе сабраліся? Таму што выйшла абнаўленне, дзе дадалі пачвару. Яна нечым падобная на Тэрмінатара альбо на робота, калі хто памятае такі фільм са Сталоне «Суддзя Дрэд». Бачу такое, не? Во. Табе падабаўся там баявы робот, які там быў? Я памятаю, што суддзя Дрэд там дзесьці ён прыходзіў у якоюсь білдинг да зданні. Чуеш, магільшчык, з кім мы гуляць будзем? Гэты зумер нават не разумее, пра які фільм размова ідзе. Розны. Іх 3 Падвойна чую. Іх 3 часціны было, але першы быў зняты са Сталоне. Ну, агулам так гэта комікс, вось, але са Сталоне быў, напэўна, адзін з класічных. І там быў такі вельмі выразны тып. Гэта баявы робот, які застаўся пасля светавой вайны. Ён там быў проста неверагодна харызматычны, вялікі, жалезны, карацей, і ржавы, ўсё як належыць. І вось тыпу гэтая пачвара, якую дадалі ў гэтым выданні, абнаўленне, вось яна нечым падобна, толькі ў яго яшчэ вочы свецяцца. Чырвоным. Глядзім. Так. Усе на месцы чую падвоена. Арэгана, спыніце дзедаўшчыну. Ніколі, дзедаўшчына наша ўсё. Раз у вас тут здаровы лад жыцця, трэба нешта зялёнае. А, дарэчы, у нас жа быў зялёны Шаграэль, не? Ці хто у нас быў зялёны? У мяне яблык зялёны. Але гэта на стале. Шаграэль пад сталом, як каточак. Ну, як належыць каточку быць. Вы што націскалі? Disable all communications? Так, тушачку ставіш. Вось цяпер добра. Добра. Весёлы снайпер, штосьці ў мяне люцейшыя спецэфекты па гуку. А ты ў каго сядзеш у Шаграэля? Мабыць, яму трэба таксама аўдыё прыбраць у гульнявое. Давайте я пагляжу ў сябе. Я штосьці не памятаю, што мы так рабілі. Заходзілі, мьюцілі і гульню. Але я памятаю, што мы бегалі ў Дыскордзе, да, сапраўды. Так. Ну, зараз яны дадалі... Абнаўленні выйшлі усялякія. Дадалі механіку, што калі ты побач з калегам сваім бегаеш, то тады ты яго чуеш. Разумееш? А калі адбегаеш далёка, то ты ўсё ў самоце. Падаецца, у Among Us такая ж халера, не? Дык шмат дзе. Гэта файная яна механіка, якая дадае імерсіўнасці. Чуеш у гульні і чуеш у залежнасці ад таго, наколькі блізка, як у жыцці, карацей.
Так. Ну, Так, все, я з'явлюсь. Зараз залетаю. Точек родився. Народився. Звуком шпок. Як откарковали шампанское. Ну, Це правда, ще треба mouse sensitivity змінити. А що, скинулося? Штосьці музычка нарастае і спадае на 0. Музычка. А, гэта цераз тое, не, гэта ў мяне на стрыму цераз тое, што ў мяне наладжаны кампрэсар, які сцішае гукі або гульні, або музыкі, калі хтось Калі кажаш. я ў мікрафону, Ага. або ў дыскорд. Ось, просто на сцэне пачатку там няма граніцы мікрафону і дыскорда. Толькі вось гук з гульні, які сцішаецца, калі мы размаўляем. Так. О! Ёсць контакт. О, ціпкі, утримашка. Я зрабіў гэта зноў. А дзе тут кола? Якое коло? Мячик? Кудысьці ж... Ага, не, Ну, кідалі ж. А, Ну вось жа ж. гэта замест кошыка. О, Андрусь, нічога сабе, вітаначка. А ты як дастаў яго? так яно дастаецца наўпрост, як і ў мінулы раз. Тебе... Ну што, гатовыя? Пабеглі на шаттл. Так, пабеглі. Я сёння буду шпуляць вам па нагам з рэвальверу. Не. Там Я 5 одного- разоў больш пашкоджанняў, Ну, чым ад пісталета. якую місію бяром па складанасці, давайте. Ой, як не супраці радіарнат. Якую? А, да, я просто пані Серхі там піша, радіарнат калі-небудзь будзе? Калі-небудзь, калі зробяць. Можа быць. Зробяць. Карацей, я бяру высокую складанасць, хардаўскую. Забіць, ага. Каб забіць. А потым раптам нас атрымаецца, дык пойдзем на высокую. На вышэйшую. На найвышэйшую. Хай будзе найвышэйшая. Радіарнот калі-небудзь будзе ці не? Калі-небудзь? Ну, і мне падабаюцца тактычныя, сімулятыўныя, тактычныя... сімулятыўныя. Так, церпкі, я згодны. Гранаты аб касяк, аб дзверы зачыненыя, гэта наша ўсё. Тактычна. І інструктаж ад гэтага ад ВРВ, і настойлівыя мальбы ад Лепуса. Вось гэта тое, што нам патрэбна. Не, Лепус сказаў, дарэчы, на наступным тыдні, хутчэй за ўсё. На наступным тыдні? Так. Я яму прапанаваў на гэтым тыдні, бо ён забягаў на стрым да мяне калісьці, ўжо не памятаю, у сераду, у аўторак. І ён казаў, што не. Ну, дарэчы, дурны гранат хапае і ў КС, калі што. Ты каточак сумаваў па мапе, так? Казаў, што лепш яны б мапу новую стварылі. А не пачвару. Ну, так. Но я ўжо сумаваў па ўсёй гульне. Давно не залетали. Ой, я ставлю 70/30, што мы падохнем. Ну, асабліва, калі будзе тая бабка. Ну, бабку так, мы не в одного разу. Затое мы ее зловили один раз. Ну так, дарэчы. А, у мяне ж пісталет-глушнік. Піў. Блять, ты паглядзі, з кім я гуляю, а? З кіберспартсмены нейкія. А дзе Так, вы націсніце, калі ласка, на гэтае вось. Мне падабаецца гук. Я падысці не магу.
А я тут стоять. Так хіба ми кудись спяшаємося, Что боже. за белый? Так, усе на месте, кнопка. У меня то же самое было. Оп, молодчина. Видок дорогу. Добре, п'ятниця, дякую велике тобі так само. Да. Кредити! Ех. Так, хто тут більше скнара? Час и день ничего не изменяется. Так, гроші завсёди гроші. Що ви за мною бяжите? Може, я гроші шукаю. Вядома, шукаем грошы. Так, слухайте, а без головы гэта будзе рыба? Так. Медуза. Медуза будзе. А, ну... Зелек. Так, а куда? А тут... Не было складана, да. Налево отсюль. Головная рубинность, а. Галоўнае знайсці бульбачку. Так, яшчэ прямо і направо. Упс. Налево. Хоп. Хі-хі. Я, дарэчы, трошки чекнуў камьюніці ноут на гэтых самых устыме. Угу. Па-першае, я вось дзеду распавёў пра нейкі дзіўны прышпіл з гэтым робатам круглым, якога мы дужа любім. Потым паспрабуем, як яго сустрэнем. Та не, давай распавядзем тут адразу. І крацей магічна знайшоў тое, што калі мы будзем хадзіць па дваіх, то ён не атакуе. Ён тыпу побач круціцца. Але не атакуе. То бок Цікава. ён атакуе толькі калі хтосьці па аднаму ходзіць. Так, а нам на яе што трэба? Нам на яе вагнемёт патрэбны, не? Так, Ну, вогнемёт. машинерия. Так, і трэба ісці ў кру, таму што там жа ж вагнепальная зброя. Чуеце? Что? Крок. Гэта бабка. Ага. А, это новая пачвара, гэта... А! А ён страляе, курва. Курва дик. Все, я закрыўся, я тут буду сядзець, і я сёння... А, я респаун Ой. взял. Жахливо, я не поспел проследить, але уже глядая пришпилили. Ой, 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 ён за мной, ён за мной, ён за мной. Тікай. Я сёння не буду выходзіць. Тікай, тікай, тікай. Що ви собі даємо? А можна худший, коли ласочка тут? Приберите свой тлустый зад. Так, треба націснуць, каб адрадзіцца хоць. Так, Мне уже сподобалось. так, ну адпаведна, гэта не вагнемёт нам патрэбны. Ну так. А куди Ну, туди? калі гэта робот, то магчыма там Може усё ж просто таки ховатися кудись, типа, по зоні волі? электрычнасцю магчыма. Фу, трэба браць усё. Трэба браць усё, я лічу. Ой, слухайце, а чаму на мапе нейкія дробныя адзнакі шмат? Ён дронов запускае. Ой, ёпарся ты. Гаю. Так, слухай, трэба шукаць гэтую зброю якую-небудзь, каб даведацца ўвогуле. Ужасний. Штось там бахнуло. Ой, рэвальвер тут не дасі рады. А! Дроны! А дрони які? Которые Лятучыя. Летучие? Ну, яны щось прилетіли, свяцілі, не ведаю. Яны, напэўна, наводзяць яго. Я вось замкнуўся ў цэнтравой вежы, а дроны, падаецца, яе замкнули. Мы себе начнеце. Ой, бля! Ой, мне гамон! Не-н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 е, пусти, пусти, пусти! Ну, я А все грошы капсулы пошел. активовали или снова? Я активовать. А, шалеть. Я поспел. Ой, я знайшов собі зброю. А в лабораторії щось там є. щось було? Нейкая стрелянина. В карте я пішов збирати картки, не веду, може просто... Или потрапиться машину. Ох, матка босс! Холера себе! Терминатор сраный! А! Сука. А ён нас ганяе, бляха, як шпанунік. Што рабіць? Куды хавацца ад яго? Блин, здоровел. Стрелился, трудно было. Дронов можно сбивать.
Так, спокойно, тут можно сбивать. Адзінае толькі як гэтага паскуду. Што з ім рабіць? Шчыра кажучы, нават не ведаю. Ну, У хутчэй мяне за ёсць ўсё, адна карта. сапраўды электрычнасць раз тое, што круглага робота фігачыла лязерла. Хлопцы! Якийсь-то анг. Ну, здох. Бля, капцы. Дякую за фоллоу. Не бачу хто, але дякуй. Та ёперсети. У мяне набою не хопіць так бараніцца з сябе ад гэтых роботаў. Ля. Дякую за фоллоу. Мія бука. Мяу. Правильно. Так, чакайце, дзе тут гэтыя набойчыкі хаця б ёсць? Это сесійная гульня, дзе розныя місіі, Ой-ой-ой. розныя пачвары. Матка боская! Все, ад мяне адчапіліся, на вас паляцеў. Трэба выканаць заданне і не памерці і уцекчы з корабля. Мне трошки не шкуляли в сраку. Бляха! Как тут залез? Вожика нарадзіў. Опинувся. Ой, ну, Термінатор добрый такі, мне спадабалася. Тут не тое, каб было. А, не, ну, не, ёсць прамасоўка, так, ладно. Так, нейкую зброю трэба, бо ў мяне набою няма. Ми це вже не поверхав, а чого? Ой, а у мяне тут чылова было, што вы прывялі гэты калер да мяне. Ну так. Мне 0. І таночки вже питають. Всім добрага вечару, мы тут бегаем, трошки панікуем, не звяртайце Так, уваги, не насамрэч мы прафесіяналы. О, грошыкі. Ой, боже, ну так. Дзе набой? У ваш аккаунт ефірчики закидываются. Так, що за гук? Мені не подобається. Ну, так само не падабаецца. Поможите, Кому что подобается? допоможите. А, тут же на колесико. О, нарешті. О, так з якогось автомата все ще не працює. Ён каля мяне недзе тупае, я чую. У лабараторыі. Ну ён просто так бэмкае сваімі нагамі, що яго Ну, всю базу. Так адразу не зарыентуешься. О, яшчэ грошыкі. Ой-ой-ой. А хто картки покидав? Гэта ж не хтось покидав, да? Я помер там. Я там покинул. У нього Передав сраку просто. гуляє. Так Каратейган сюди йде, а де могильщик подається десь тут. Ага. І он спускається вниз. А я не веду, тут коли шпакойчики, тут же капець буде зараз. Я так разумею, воин слабкасцю тым, што ён арыентуецца больш па дронах, то бок фух. сітуацыя, Так. ён прайшоў міма мяне, не заўважыўшы даволі блізка. Так, бачу, дзе набойчыкі ё. Так, летим, що тут. А зайсці ў пакой можа, так, у любым, будь-якім. І дрона можна збіць перад тым, як ён актывуецца, ну, у сэнсе стане чырвоным і падыме трывогу. То бок, пакуль ён не чырвоны, а жоўценькі, яго можна паспець збіць. І ўсё будзе добра. Умоўна кажучы. Умоўна кажучы. Тут я згодны. О. Бляха! Ён ідзе да мяне. Стелс. Стелс. Що ў лабараторыі якая зброя? Ці там няма нічога? Ой, не, я не ўзгадаю зараз, што. Трэба, каб паглядзець увогуле. Стелс! Бо я неяк не паспеў. Стелс! Што, цябе задушылі, ці што? Тут нікога нема. Зачинив стримербот. Що, дзе стримербот? А, ты стримербот усталяваў? Это не я. Ой, это не вам. Я говорю, все, у меня уже після гэтага працоўнага тыдня уже зусім. Не, ну,
Гэта дазваляльна. Ты не пераймайся раптам што. Не, я не... Я просто говорю як факт. Як, дарэчы, у тебе праца ўсё добра ідзе? Да? Працуем потихоньку. Я не веду, карацей, может, Potato, сегодня будем без этого, без звукового сопровождения, будем больше глядеть на терминаторов и пытаться сподеваться, что им нас не Ён, забьют. калі што, стаіць каля мяне, чакае мяне. Рабіце што-небудзь карыснае, пакуль ён тут у мяне. Ну, мне засталася одна капсула в лаборатории. Мы можем заработать корыстного. Оранжевая. Зрабіце шалашик, например, как можно было отпочить. Так, снова какие-то куки. Почему, когда я засовываю картки, отбывается какая-то хрень? Ой, можно А забор куды ты их придавать? засовываешь? Кудысь не туды. Так, Шаграль, табе дапамагчы нечым ці не? Чему я такие худки? Я апошнюю капсулу шукаю оранжевую. Аранжавая тут, у гэтым накірунку была. Чакай, Ага. я недзе хаваўся. Я недзе ж хаваўся, я ж бачу яе. Так, ні дронаў, ні яго тут зусім побач няма, але ён Ведаеце, непадалёк што ад мяне. А вы не на там а мажліва ці ўзяць, націснуць на кнопку, каб гэты робот зайшоў, а потым ён не змог выйсці. Сумняюся. Нашел капсулу. Мне здаецца, тут няма такіх пакойчыкаў. Але было б файна яго заблакаваць, таму што ён, ну, відавочна па вентыляцыях не лазіць. Не разумею. Ён няблага так перамяшчаецца і па падлозе. А ну як ён трансформер там складаецца. У калыску на 4 колах. Колькі яшчэ картак трэба? Картак, Я не у меня 3 яшчэ з собой. Я одну знайшоў. Так, у лабараторыі, дарэчы, 2 гарматы. Я бачу на мінімапе сваёй. Замража... Што я чуў нейкую зброю, пакуль шукаў у вентыляцыі у Laboratory Bay. Ой, не. Ці так, у Laboratory Bay, так. Угу. Што там адкрылася? Не, Хай ж націсну. яшчэ не. Да? Пойду праверу. Не, чакай, яно вызваліла зараз ад газу і павінна адчыніць. А, ёсць. Ну што, разам? Даже Ага. это айтишники все хочет. Що там айтишники? Айцішнікі зло. Хочете вернуться у НЭП. Сейчас и Так, был. ну что? А что в этом? А, Новая эканамічная палітыка. я. Ну, але пастану на зараз ён... Так, глядзі злева, вось там большое памяшканне будзе вялікае. Тут адная зброя. А, чакай, як туды патрапіць? Ты лезер. А, у тебе бачна ўжо, так? Я ён побач са мною зноўку. Халера. Мне не дадуць на переключение зброі на 1, 2, 3, бо я... На кнопки, но вось гэта капец як не хапае. Это ноу-хау. Бяры. Боже. Узяў. І што, і забіла? Мінус каточак. Ой, 6 зброй. Щось надто близко до лезеру лежаў той лезер. Так, а як пралезці ў гэты пакойчык чырвоны? Праз чырвоныя дзверы. Ну вось, не гэта не спрацавала нешта. У чырвоным горадзе ёсць чырвоная хата. У гэтай чырвонай Робот зараз хаце в центр поедзе. Були той чырвоны і чорны. Так, я пайшоў за гэтай за зброю, якая энергетычна, блядь. Ай-яй-яй. Я не ведаю, ці дапаможа яна. Нам я дапаможа. адсюль выйсці не магу. Цябе прыціснуў там гэтым? Выбег. Ён просто заўжды неяк побач тут швэндаецца. Непрыемны тыпок.
Каточак, а як прайсці ў гэты пакойчык? Ты ж ведаеш, я ведаю. Там лязер, напэўна, трэба праз яго прамансіць. Ох ты ж, ё-моё. Треба просто... О, запытаць. шо падабралі? Штосьці падабралі патрэб. Хто падабраў што? Ну, гэта я энергетычную взял. Электрычную зброю так узяў? Да, электрычную. Ну, Электрычная, да. энергетычная. А що ти ще близько тут? Нам трэба тагды лязер узяць. Чуеш, каточак, які тут побач са мной? Але як прайсці... Гэта давядзецца рабіць табе, бо мяне замкнулі. А як прайсці ў гэты памяшканне? Штось не разумею. З гэтым лазером. Там суседні пакой лязер, напэўна, я не ведаю. А, ўсё, знайшоў дзверы, якія зялёныя. Ладно. А где мы збираемся? На гэтым узроўні складанасці пікае зброя? Так. Так, пікай, але калі набліжайся да яе. Я пакуль што Прыйшло? яшчэ нічога не знайшоў сабе. Я там знайшоў, где мы... Ну, там, где... Так, трэба неяк тут. Где? Есть и там, короче. Добра, крацей. Ой, пойду еще подликоваться. Ой-ой-ой-ой, холера. Дедушка. Так, Усе. у меня, бляха, 10 FPS было зараз, калі гэтая бляха міргаціць. Нічога не бачу. Во, вы мне покинули один респаун. Дякую, великий. Так. Мы спрабавалі, мы зрабілі. Гэта на один респаун больш, чым трэба каб перамагчы. Мінус каток. Ой-ой-ой-ой-ой. Я бяжу з лабараторыі ў цэнтр, асцярожна. Чому він пікає? Він каже, де ти знаєш зараз. Это... Ох, ён тупай тут. Де він? Тікайся! Я сховався. Він навіть не бачу. Потрапляє по йому чи ні. Ідзе. О, тут треба більше. А! Мощный стрел достался. А вы можете это дроны просто покидать? Ой-ой-ой-ой. Вы уже там его забилите? Ой, Ого! Гарачо як. бежи по... А што ён таксама бяжыць? Конечно, он бежит. Что думаешь? Боже. Ой, Вітанки, я прибег. а все, да, зараду больше нет. А где тут у нас? Ой, Не, слухайце, мне падаецца, ўсё ж таки трэба браць яшчэ зброю. Толькі адзінае трэба знайсці. Як ты за 20 стрик? Ой, заходить. Это сейф-зона. так, сюди, направо. Ай-яй-яй-яй-яй. Не полячиться уже. Я не веду, что с ним робить, он просто замедляется. Завалите, я тут полячуся. А, долгий коридор, долгий коридор. Ось тут я буду зручна мансіць. Калі... Так, відаеце. Але спадзяюся, що не прийде. О, тут добре його, нарешті тут можна його бити. Коли з двох Тільки боків. я два бив його на себе знову. Бо спокуса настріляти йому в дупу була висока. Якісь там Джолі прилетіли. Кокатуші.
Йому, мабуть, кудись специфічно треба стріляти. Мне подается, мы не разумеем, як його бить. Якось такого не може. Ой, я умею. Ах ты, курва. Ага! Ти мене спужав. Я не тупую так моцно. Я ховаюся. Так який план увогуле, ви ведаєте ці ні? Я стою за рогом, чекаю його. Ошалеть. Може морозить треба ще гэтый метал фок? Но. Пусть я запекаю. Тоді розбігаємося, да, і... Хлопці, мені подається, треба взяти лазер нейкі. Як увогуле Термінатор перемог этого? Кого він перемог? Треба плавільня. Джона А, Коннора? може в машинерію його треба завести? Ой. Откуль тут? Бляха. 45 от кушанец. Ой, ой-ой-ой. Можно мне как-нибудь подыхать тут трошки? Вау! Ошалеть. Побігли отсюль. Так, мне подается, не у той бок стал. Чому така довга анімація? Так, ён до мяне пайшов зараз. Десь наёбка. Рандом заўсёды наёбка. Знік. Ой. Kill the target. Find a weapon to kill the target, see full map. Ну, нічого іншого тут більше не... Я сумніваюся, коли щиро, що на його працює який вогнемет. Ну, мне падаецца лазер патрэбны. Лядер электрычны і марозны, я думаю, павінны працаваць неяк. Ой, що гэта? Можа быць так. Где-то я опинувся. Hospital Bay. О, мені туди-сюди треба. Ай-яй. Що він біжить до мене. Халера, я не разумею, до речі, як падабраць зброю, якая ляжала там Дзеля... под гэтым. Так, вось дзе гэтыя праменьчыкі. У тым ты і справа, што я намагаўся туды падсунуцца, но яно там надта хутка абяртаецца, прыкручваецца. Яна у тым яна ж праблема там не ў тым, што яна круціцца, а ў тым, што яна прыцягвае цябе да сябе ў цэнтр. Я вось толькі што памёр менавіта праз гэтае, што я спрабаваў хіліцца ад яе, адысці, то бок і ісці па коле, як яна там круціцца, кружляе. І не атрымалася, бо яна да сябе працягнула і забіла. Ну, это вельмі кепска. Я не ведаю. Я на позиції як пулеметчик буду лежати. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, гэта кру машинери, лабораторія. Давай спробуємо яшчэ раз. Ну, прынамсі, у яго ніякае шту немає. Што нема? Штыту ніякага. Ну, я не считав його броню. Ну так. Ага. Я з ним тут така швендаюся. Каля кухні. Мгм. Ведаеце, які є план яшчэ? Ну, Які? Памятаеце, у нас там ёсць там локація, дзе нам трэба прабегчы, каб нас не спаліл энджин. Так. Ён туды не пойдзе. Супыніць там вось гэтай броі, бо ён замедліваецца.
так і бабку треба забівати на самой справе. Это, конечно, калі на асяроддзе на іх уплывае. А! Ось казав же ж. Продолжь. Не... Трималося з лезером. Ну так, я толькі яго ўзяў у рукі, мяне зацягнула гэтая паскуда. Шкада, што нельга прабегчы падабраць аўтаматычна. Не імерсіўна, ты шо? Не, ну... Яшчэ была міні-гульня, каб падабраць зброю. Вось. Нашки, да? Ці хаця б у Тетрис 10 этих радочкаў спаліць. Так что мы будем робить? Ну, мне... Я не ведаю. Ну, і фаза ж, дарэчы, не змяняецца, падаецца. Давайте паспрабуем, можа, пайсці вось у той накірунак. У машынеры. Да, толькі я Ну, не... мне перанабіць трэба ўжо. Не так само. Опа-на. Дзесьці побач тупае. Зараз будзе Friendly Fire. Хто у нас чырвоны? Опа-на. Щось на адзіночныя стрэлы я не вельмі рэагіяваў. Він пайшоў. Не, толькі не гэта, толькі не закут. Меня тут нема. Ты не заходь. А нам же ж трэба трубы тады зрабіць. Машынеры ніхто не рабіў? Не, ніхто не хадзіў туды. Бо там вогнемёт стае толькі. Маельшчык, ты крэдыптар прайшоў. З левага боку. Даюся. Я прабег да рухавіка, але не на Урон я там нічога не знайшоў. Ну, падаецца, Архел нават не крычыць. Гэтаму мы не ўпэўнены, што... Ён хоць урон атрымлівае, а тут невядома, няма скалі ніякай. Даже не пішыць ад задавальнення. Падабаецца. А як ён здагадаў, што я з гэтага боку выйду? Дроп Алгарытмы. вентыляцыі. Алгарытмы. Па вентыляцыі. О, Дацца ебу, пачаў працу дзед стрыміць, скончыў працу дзед стрыміць. Табе пашанцавала проста. Дайте, я не сюда прийшов. Усім вітанкі ад ВРВ. Вітання. А дарэчы, ведаеце, што б можна было дадаць яшчэ ў гульню? Гэта пасткі ставіць. Каб замест мапы ці шчыта узяць нейкую пастку стазісную. Так, паклаў на падлогу і трошкі сабе палегчыў жыццё напрыканцы. Дарэчы, шчыт палепшаны, нібыта добрая рэч. Там шмат хто раіць яго як найлепшую прыладу ўвогуле у гульні. Маўляў, можна танкаваць варагоў, таму што вось шчыт ставіш, страляеш ад бядра, ад ляжкі і упітваеш пашкоджанні. А трубы ніхто пакуль не робіць? Не, я зам тут бегаю. Я думаў, я его выцягваю. А я думал, ён не заходзіць сюды, а ён заходзіць і все. Сейчас будзе ГГ. Так, все, ён пайшоў ад мяне да вас. Прям у твар. Я толькі паспрабуй меня забіць. Все, пришла нотификация на отдушине месте, потому веселая нарезка, чувская детей. Я згубіўся. Мне тяжко, я помираю. Я бегу кудысьці. Я пайшоў трубы рабіць, карацей. О, бля. Дык а навошта труба? Ну, мы ж хочам яго ў машынары завесці, не? А ён жа не зайдзе туды.
заповнена? І то абсолютно. А мы его попросим. А калі ўзяць пару шчытоў і выпхнуць яго туды, што будзе? Парашютов? Ну так, вось два чалавекі бяруць шчыты, вось, і проста пхаюць монстра туды у машынары, калі там выбух такі. Не, так просто... так мы кажем, что мы его нават туда не можем завесці, да? Ён не зойдзе туды, абсалютна. Я ўпэўнены ў гэтым. Потом робіцца. Зараз жопу на дуршлаг паскубуць. Усё. Так. А ён за катошкам ходзіць. Меня адшапіўся. О, слухай, а ён тут будзе? А па вадзе, калі ён будзе, тут жа ж пашвара плавае, памятаеш? У гэтай вадзе. Пачвар, Может по воде, может. А электрычнасць з вадой будзе павышацца? Может ён Ісус. Не, ну куды на пайшоў? электрычнасць на яго працуе, то бок. Не захацеў ён купацца. Блин, не разумею, куда ісці. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Полетели кули мимо дупы моей. Друг. Що робимо? Я думал, вы хоч до води його завісся. Яким сам так, вирішає, треба куди пойти. Треба розуміти, куди. Ну окей, короче, я бегу до воды, а там отчинено повсюль? Так. Дик, де трубить заўсёды адчынена. А, ну так, Нам треба бігти за могильщиком. Все, бегу, побегли. У меня 2 зарады, но я не понял, что... У меня одна куля застрелится только. А Ой. там не набіць, ти можеш наперед трошки пробігши. А вы чуете, кто сидит за нами? Идея. Ось тут же ж є на те А, саме так, докладно. набойчики. Ага. Я тут уже занадто близко, я бы сказал. Вы пробегаете, не запомните. Я устелся, І он ничего не іде, еду. і он іде. Нас зачинено. Нас тут нема. Нас не бачит. Бляха, страшно. Стоп. Пачакай, пакуль пачырванеюць. Ай, на мяне. Так, ззаду накінулася. Ай-ай. Это шпионы. Ты нас зараз скажешь, что... Ай. Все, тікай. Дядя Максима. Ён тут справа. Что, тут, типа? Экшон пайшоў. Аля, гэтая паскуда толькі за вами носіцца, яна не атакуе яго. Так, я по утёках, я далеко. Электричность не працує. Каміна. Грызе. Які червяки, яно його я зараз Так. зжаруть. Не зжарай, я не чапаю яго. На чалавека толькі кідаецца. А! Червяк! А иди сюда. Бляха. Я спужаўся трошки. А, это не то. А, яшчэ червяк. А чаму яны такія велічэзныя? Вот, так ты далеко так не... З'елі ўсіх. Не, план капкан. Карацей, вода, электричность не того. Не пустится. Не электрычыць. Херово. Все. Гэта Роўно ідэя. Ідзіце за лазером. Нічога не атрымаецца. Ўсё, мінус. мінус я. Мне падалося, ці ён гарэў, то бок мы яго ўсё ж таки надамажылі трошки. То бок вось калі я апошнія некалькі куль па яму зашпуліў, ён гарэў. Ён жаўцеў, нейкі жоўценькі быў такі. Ну, так можа ён гэта раскаліўся. Все равно катайся, напевно. Можна ён згарэў на равнапрацы. А можа быць. Што гэта за локація? А там же ж зачинено. Там же ж треба трупи нахуй. Ау. Мя-мя-мя. Ай, неприємно. Нашпуляли каточку трошки під хвост. І так ми гуляли 2 дні.
Ты бежи далей. Каточак, можешь постоять трошки? Я хочу поглядеть на его ближе трошки. Я трошки не буду стать. І все ще здається, що він горить. Не, это просто подсветка. Я лічу, што трэба ўсё ж такі лазер браць ісці. Просто калі бы штосьці было з гэтага патрэбнае, то навошта тада быў бы трыгер на электрычнай зброі. Тэарэтычна До речі. можа быць таксама нейкі фізічны прышпіл на кшталт спачатку яго падпаліць, а потым рэзка ахладзіць, каб ён ахалоў і праз гэтае трэснуў метал. То бок спалучэнне вогнемёту і ледзяной гарматы. Дзе? Ён тут. Так, ён побач. А вы можете пайсці в інтэрнэтах пагугліць можна? Слухай, у вас сапраўды гармата вось гэтая Ну, гатлінга, яна гарыць. літаральна гарыць, я ж кажу. А, ты можа гарыць. Слушай, дык можа ты яго нармалёва падсмальваеш гэтай электрычнай, што ён пачынае гарэць? Карацей, каточак забівай. О, щось адбылася, бачиш? О, йо! О, його мінус гармата. Ну, пулемёт выбіваем. Значыцца, ўсё ж такі электрычна яго дамажыцца, нішто іншае. Ага. Ён яшчэ запавольваецца, глядзіце. Трэба цэліць у пупок? Мяне бою уже не шмат. Выглядае нібыта так. Трэба, мабыць, казытаць яго трэба. Цішэй! Ля психану як. Можа, калі ён гэта запаволены... Так, я его оттягнул от себе, але я все одно пошел по набою. Так, перанабівайцеся. Все на месцы, ты куды? Перанабівацца, малайчынка. Ён ідзе за каточкам. Не. Ну я пакуль яго раскайчу на пачатку. Каб ён мяне ў тым... Хлопцы, грошыкі на падлозе ляжаць, нікому не патрэбныя. Вы што? Трошечки, но Я назбіраў добра. падчас бой. Трэба абіраць, Ну, што трошки. важней. Ну. Перанабіўся? Я пакуль не. Мне трэба было яго адвабіць ад сябе. Вот трэба, можа яго трэба біць. Мне падаецца, зараз ужо, мабыць, і проста вогнепальнай трэба лупендзіць ці лазерам. Бо ён толькі запавольваецца ўжо. Ой, А навошта Ух! падыходзіш? да я просто тут вуглы, яны все воз. Трчаць на праход. Ачупляюся сваімі Чышэй, што он там кажа? не маленькая. Так, усё, ён ідзе на мяне, я перанабіўся. А, не. Страляй! Ой, не такі, не запаволі, да? Ён моцна запавольваецца ў той момант, калі яго маланкай выташыць. О, зараз трапна пацэліў. Отлично працює. Вот так. Опа. Стрык. Это нешта іншае было. Нейкая бочка там стаяла, падаецца. Ён, падаецца, паски раскідае. Міны. Гэта ён? Ну, а що яшчэ магло выбухнуць? Я з той колькасці того, колькі я набояў браў, мне падаецца, я нічога не зараблю. Ну, можа і так быць. Ну, вы памерлі, вы так не забраеце нічога. О, сапраўды па... Сапраўды кідаецца, ну. Так, я спадзяюся, не забраць? Не, за ўсё на месцы. Пачакайце, а яму таксама І трэба глыбока хадзіць паці перанабівацца? О, Ну, каб міны кідаць, мабыць, же шлем вытрачае. А дзе ён?
Ён за ўсе на месца пайшоў вниз. Я зараз, я бежу адвадить. На ваду. Ой, полетела. Тело побежит. Я не хочу просто... Ух, Это ничего не... гэта было прыгожа, як ён зараз праходзіў. Отличненько. Ой, нешта ты не тое робіш. Ён широкі. Ён увесь калідор заняў. Он вельми тлусты. Забирай. Давай, выбегаем. Водяные. Забрал. Водяные пошли. Забирай. О, яму нешта кепска становіцца, калі трапляеш, слухай, усё ж такі ў гэты пупок. Да. Ён іскрыць пачаў, глядзіце, ён іскрыць пачаў ужо. Широкая титановая костка. О, ён сапраўды прамаўляе. Кажи, не стрель в пупок. Не казачы. О-о-о-о-о! Опа. Не треба десь Зараз падымецца і скажа, мне патрэбнае твоё адзенне. Там есть еще здоровый дядя? А, трошки ее подается. Я уже мальчик. И он был присел, Вячеслав. Я подышал, и он устал. Ён падыхаў, адпачыў. Так, я не ведаю, куды ён пайшоў, зараз і мне трэба зноў набой взяць. Осторожно. Да, Всеслава пайшоў. А, так, зноўку. Не, трэба страляць, слухай, у пупок, падаецца, нешта. Его вакол вежы водить, не разбегаться так. Грудь беда. О, катошка. То есть добрый пширотник был, а еще не знаю. Ён звычайна у гэтых у пакойчыках. Я по пакойчыках пабегаў, ні халеры не знайшоў. Что я уже все забрал. Нет, там был баланс, там трое. Я решил. Твою кота. Подловіў кота, ну. Какой план? Мы просто будем по покему сюда? Так, трэба страляць яму туды. Кажи так. О, нормально. Шмоку пупочку. Буську, пупок. Залипати? Ух. Ровно по вусах. Гад ти ж гад який. Граната. Ау! А ось это было неприємно, я пошел ликоваться. О, да. Злуется. Ага. Ну ён уже добра так іскрыць. Туди побег. Так у меня не могу. Ой, он худший стал. Ой-ой-ой. Фаза. Пензі. Просто вись п'ятка. Пау. Страшно уявить рахунок за набої. І якого ляду в Гоголі нам виставляють рахунки за набої? Мені цікаво. Ну так утром тобі лише за числа. Треба було платити. Ой, Усё. Яшчэ крыху. Яму кепска ўжо. ой, у меня закончилось. Да ё-моё, я не могу его забрать. А, цікай. Ён зусім раззлаваны. Я забрал.
Граната. Мінус каточок. Ай. Не, выжил, добро. Куди? Я тут. Я пишу, летаю с тобой. Да. Ну що зараз було? Йоба. Ну, я думаю, Будюк. що він там робить? Руками махає. Шало ніби не розганяється. О-о-о-о-о. Лупи. Сюди оба. Поїду. А може, слухай, гэта просто стадыі, тыя самыя, якія меліся ў кулі, памятаеш? І тры разы трэба было так дабіць. В принципе, ты что, ждешь? Ну нешта ён, слухайце, як гэтая ялінка на Новы год ужо іскрыцца ва ўсю. Червоний. Робиться худшее, але переграється. Ніки. Я не кажу. Мало спав, дрэнна харчаваўся. Ну, кепская. Пераменнае гэтае ваше сілкаванне, разумееце, непастаяннае. Давяло. Пэў. Натрапився пістолет говно наповнений. Наздагнаў? Есть? Есть. Там далей ля шаттлу. Щось йому Я дрэнна. пакуль... Ой, ён за тобой пайшоў, напэўна. Ці не? Не. Там так. Ён зноўку глядзіць туды кудысьці. Ой, Ён Так, я больш ж набою хуткі, мне. Ой-ой-ой, дарэмна ты туды. але яму Ну або не бяжы дрэнна. не ў пакой з набоямі, а кудысь далей там. Воу-воу-воу-воу. Бух. Я нават адцягнуць яго не магу. Зараз. Кінематографія Жыві. Тікай. Схопили за хвоста. Амаль што. ой. О-о-о. А тут трошки... Ай-яй. Пойду под нам по набою. Йому зосталося мешать, до речі. А що я такі хуткі тут став? Апошня стадія. Вар'яць його просто. Ён больш і лаецца, і зіхаціць. І кусається. Ой, запнувся. Набою мало. Воу-воу-воу-воу. Граната, осторожно. Уперед. Блин, ну кто на колесиках это... Придумал. Мне треба палеки, я ледь живе. Беги тогда, я куда там. Куда бежишь? Куда бежишь? О, там гроші лежать ці што? Так, там лежаць не падбіралі. Я уже давно іх бачыў. Во как гэта, разумееш. Яно як учапілася, так і не выпускае. Хлопцы, вы не провокуйте. А потым будуць скардзіцца, што грошай не хапіла на набоі. Что вы казали, бочки тут какие? Не, ён гранату кідаў. Это былі не бочки, гэта былі гранаты, якія ён кідае. Гранаты? Так. Ну, міни, гранати, щось таке. А, крышачку яшчэ, паглядзі, які прыгожы, як зіхаціць. Ой. Я бежу. Росій пам'ятаю, спочатку йому гармату вибити. Так, а потым можна ўжо лупіць усім, што маем. Ай, Ай!
было небяспечна. Гэта быў Ну все. Все. ух, Ну віншую. тэрмінатар з першай спробы не Сказав із ангару. А чого він такий непригожий? Стаміўся моцна. лавіла. Я сфоткаўся з ім. Ну, ти молодець. Згарэў на працы. Ёма, 50 хвілін мы з ім змагались. Ну а гэта высокая складанасць, все ж таки хард. Про апошні стрэл, ну. Замышаў. Так, Friendly Fire 24 усяго, нормально. 1000 забрали, нічого себе. Усяго 1000? Вы же лікаваліся і набоі сабе куплялі. Что это за каплюхи? Захіл 500. Нармалёво. Грошы, мабыць, усе дзеду, які кастамазіць карабель. Не, навошта, у нас ужо капсула ёсць, усё, не трэба. Я... Так там ж на кожныя капсулы по 10 тысяч трэба ж. Вы На памятаеце? кожнай капсуле? Ну, кожны пакойчык са спесіментам трэба асобна разблакоўваць. Я не памятаю. Ну зараз зойдзем у тую сутарэ. Так, Так, давай. Мы ж у мінулы раз, здаецца, на гэта скардзіліся, што там Вось то, дзверы нешта я памятаю. ж трэба. Нешта я памятаю, што нас, але я не памятаю, што грошы былі патрэбны. Памятаю, што там былі складанасці ў тым, каб забіць 3 разы, нешта такое, схапіць 2 разы, што... Таксама. Хух. Сакрыт Так. тысячагоддзя. Аватар. Хух. Можа, дарэчы, яшчэ што-небудзь з'явілася, што там можна набыць. Але рэвальвер мне спадабаўся твой, я таксама хачу сабе. Ну, ён гучна гучыць, прыгожа. Дык з аднаго выстрэлу. Зручна было ім збіваць дроны, таму што ім набойчыкаў няшмат. У ім па змаўчанні 6 плюс 12, бачиш? А, вось пра што ты. 50 тысяч на кожную дзверь. Гэта каб адчыніць ды глядзець на іх. Ну, Я зразумеў. Вось яна што. яшчэ да халеры Та трэба. проста, блях, адсюль не вылазіць з гэтай гульні, каб усё гэтае зрабіць. Што мы тут маем? Інфармацыя наконт таго, колькі яшчэ трэба чаго выканаць. Мы, дарэчы, ніводнага разу нічога не зрабілі з 005. Мы не гэтую не скралі дадзеныя падчас яго. Гэта, мабыць, будзе. Не, чакай, мы кулю забівалі. А каго мы увогуле не праходзілі ніводнага разу? Можа гэтага прывіда. Не, прывіда перамагалі. А, можа гэты зомбі-скарпіён, які замбёў падымае. Зомбіскар... Вось, мабыць, слухай, мабыць. Гэта можа быць сапраўды, я не памятаю, каб мы хоць раз перамагалі, калі ён быў. Да халеры яшчэ грошай трэба. Ну што, наступную задачу? Якую? Так, ну... А що там є? Там ёсць скрасць дадзеныя, злавіць пачвару, ну і забіць пачвару. Давайте скрадзем, каб больш выжыўшых было. Скрадзем. Скрадзем. Ну давайте паспрабуем. Кастомізацыя была такая ўвогуле? Так, я яшчэ пагляджу ў паляпшэнні для шатла, можа там нешта новае ёсць. Можа там якая ракетніца ёсць? Было б неблага. Торпедамі з арбіты.
Так, можна хілку сабе паставіць, аднаўленне набойчыкаў. І, ну і гэта... Адразу на караблі? На караблі, так. І яшчэ гэты офіс, каб задачкі браць сабе адразу з карабля, а не бегаць у гэты пакой. Вось офіс, магчыма, і нармалёвы было. А вось набойчыкі мы да карабля рэдка калі даходзім падчас выканання місіі. А што калі яны бясплатныя былі? Ты мяне зацікавіў. Ну... Калі яны раптам будуць бясплатныя, то мы больш аніводнага талера не вытрацім. Ну я і ты дакладна не. Бо гэтыя, глядзі, ёлупы, яны ж бегаюць проста пад нагамі грошы. Як яны прабягаюць, я не разумею. Што цяжка там нахіляцца нават не трэба, галаву ўніз апусці, націсні і ўсё. Так, а що гэта такое у нас? Шасця. Наляцелі AIviewers.streambu.com. Не ў грошах, а ў драніках. А яны лёгка канвертуюцца грошы ў дранікі, ведаеце? Чип-версии? Атака па шафах. Это тому, что яны чипсики? Ну, яны ж там заўсёды гэта паведамленне ідзе Chip-Viewers ад такіх-то, такіх-то. Чипсики. Ну. Ніяк. А всё? Вы меня начекаете, я тут блындаю. Ну так, мы бачым, як ты там бегаеш. Да, Я назіраю. Я загубіўся. Штосьці зялёнае мітусіць. Дарэчы, калі будзем браць яшчэ одну задачку, там было злавіць спесімен, і быў намаляваны акурат такі гэты зомбак. Ну, то можа трэба яго і злавіць. Так все, новый контент скончыўся, да? Так. Не, яго яшчэ можна злавіць. Але з улікам таго, які ён павольны, то можа і проста будзе яго злавіць. Не проста, таму што мы калі лавілі, памятаеш, бабку, то яе трэба было знясіліць яшчэ перад гэтым. А можа быць так. Бо мы яе там цягалі па гэтаму пакойчыку малому, не памятаю, хвілін 5, мабыць, правда? Шаграль. Что по шафах. Ой, треба їх побачити, короче. Побачите, що ти, ну, коли ти саме подлагує, коли я табуюсь. Ось тому, ось якраз таки ноутбук мені би файно допомог. Розгрузити железо. Увогуле два кампухтары гэта суперска на стрымінг. Калі ёсць магчымасць. Толькі, канешне, роутінг гуку будзе складанай халерай, но гэта ўжо разбярэцца. Ну што, хто супраць нас невядомы? Зараз дай. Так што, так. Эй, спакойна. Бандзюгі. Дзікі захад. Ну. Револьверчик. Ну. Ой, я ж не поглядел апгрейды. Ну да ладно. Кнопочку. Ого. Так. Все солнышко. Себе в ногу. Каже, гроші шукаем. Перед паном агельщиком, коли він з револьвером стоять поміж ім і грошима, я не... А чого ви всі сюди біжите? Так, а хто раве? Чекайте, хто раве, звичайно? Привіт. Ну, привіт, гэта файна. О, грошики. От ти. Прошляпів. Одну знайшов, другую згубив. Нака, невідомо, да. Так я і повірив. Прывід мне дуже падабаецца, таму што прывіда я на высокай складанасці ў сола перамагаў, таму што ён, ну, яго супер лёгка кантрыць. Ну так, голову ўніз і побег.
Мой насамрэч. Але адзінае, слухайце, калі ў нас тут скрасці дадзеныя, то адпаведна у нас будзе электрычнасць вырубацца ці не, памятаеце? Можа быць. Можливо. А якая складанасць? Карт жоўтенькая. А, Данность повольная. дык электрычнасці і нема. А, яе ўвогуле няма. Я ўключыў сістэму, але... ну, Але капсулы ёсць. А хто адкусвае твары? Так, ён тут унізе. Тут кусвае твары. Ну, А твар адкусвае медуза. Хтосьці вельмі галодны. ну то бок гэта не прывід. Так, гэта медузка. Твары Здаецца, адкусалі. чуў. Ай-яй-яй. Штосьці рыкае побач. Так, куды мы ідзем? Мой живот. Нам трэба картачкі збіраць, правда ж? А маразілку гэтую хто-небудзь бачыў ці не? Зброю холодную. Дзе яна можа быць? А мапа ж толькі на гэтым самым. А, яна ж з'яўляецца толькі калі так. Сілкавання няма. У Ды меня до есть таго, ра- што у нас все адно дадзенае. О, шрутнічак сюды. У меня есть радар. Давай ты палевым, я паправым. Прывід, все ж таки прывід. Дзе ў сраку прывід. Добра, уже спаткалі. Вось тое, што яны ўвялі выключнае святло, вось гэта ім павага вялікая. Так. Прыемны мадыфікат. А гэтым толькі давай, каб дупа сціснулася да памеру капейчыны нейкай. Каб нічога туды не пранікла. Так, мы походу контракт наш. Так, туды бяжы у наступную. У мяне 2 карткі. И у меня У 3. мяне 2 таксама. Не хапае. Ой, ён тут за табою, Усіслав. Ды ён за мной хадзіў. За кім ён толькі не хадзіў. А, вот А шо тут? Вставляйце. Вот это и тут. Если у тебя нема твару, то падаецца гэта удобней лежаць на падлозе галавой униз. Усё. Хто наступно вставляе? 4 з 8. Колькі ў тебя? Не вставляецца. Устаць трэба. У тебе 4 будзе ці 3, ты казаў, я ўжо не памятаю. 3, да. Мне ж трэба яшчэ адна. У нас ёсць? Так, а не, нема. Трэба ісці шукаць. В гэтым... У іншым крыле. Тут Знайшоў. цікавыя лоўцы. Давай, вяртаемся. О, яшчэ грошыкі. А, слухайце, дык простое, што выключана электрычнасць, мы не ведаем, дзе менавіта тыя дадзеныя. Ці што, ці як? Но толькі праз уласныя ты самыя мапы. Я забыўся, Але што ж гэтая яны опцыя далёка не ўвогуле ёсць. Опс, ён тут. Ой, що ж ти кричиш? Ён мяне забіў просто так. Мінус дзед. Ага. А ён нічога не зрабіў, я не глядзеў яму на вочы ўвогуле. Калі крычыць, ён у фазе культы працуе. Дык сэнс то ў тым, што я яго не бачыў. Там Я пад гэтай кріпы, а ёсць такія магутныя, якія крычыць. А дадзены ты не ў жыдлавым пакоі. Так. Я іх не бачу. Ой-ой. Да божух, надайце мне. Мне ўсё... Давайте ў машынары тады. Грошыкі. Давайте машыны разробім тады. Магайся сваю галаву не скрыть. Нахіліць, а? Каб спрацавала? Пайшоў нахер.
Што ты да мяне прычапіўся? Хлопцы, ён мяне перахапіў на падыходзе ў машынеры. Я мяркую, што недзе дадзеныя ў машынеры будуць. Ну мы ж можам з жытлавога ў машынеры, я зараз іду ў машынеры. Але Праход маецца? асобна чыняць. Ну так, заўсёды быў. Калі чыняеш той самы жытлавы, там дзе ідзе Крю-Квартэрс, там просто кнопачку націснуць у канцы. Ай, бляха. Усё ты ведаеш, скуль. Досведчаны каточак. Я сябе адчуваю занадта старым побач з табою. Так, куды мне ісці? Жытловыя пакоі, потым ты куды ідзеш там? Натренавалі трошечки мапы запамятоўваць. Да ёмай, да звалі ты! Вупарты. Дарэчы, яны сапраўды падаюцца ў машынеры. Я бачу іх. Ну так, я прыйшоў да пакоя, дзе мы звычайна першы раз экстрактылі даныя, і ён кідае памылку. Лядзіна. Ён каля мяне. Всё, дастаю дадзены. Ужо? Угу. То я туды не пайду, я буду каля шатла чакаць. Да, Тады я падумаю. Калі памрэш, то скажы, дзе памрэш. мы ацягнем на сябе ўвагу, і табе будзе лепшэй. Так, ён каля мяне раптам, што так, што цягні спакойна сабе, разважліва, асабліва не спяшайся. Так, дзе ён? Эй, вы там аккуратненько. Так, ну грошикаў я добра так пазбіраў. Куплялі ж гэты рэвальверы навошта. О, выдатны каточак. Мы Так, усё. маральна. Трэба бегчы, каб ён каля нас круціўся. Ну, па калідоры тым. Правильно ж? Так. Ён каля мяне. Жытлавы надта доўга будзе. Ён каля мяне, каля жытловых гэтых пакойчыкаў. І то выдатна якраз спакойна праз машынеры прайду. Так, бачыш, дзе ты ідзеш, Каля... пабегаю тут, пашукаю. Ён ад мяне адляцеў. Чуеш ты дзе? Я Прывідна. А, Так. бачыць, дзе адзін. Дзе іншы. Я ўжо забыўся, што тут можна пацвечыць іншых гульцоў. Не той бок падаецца. Так, ён каля мяне. Или той бок. Каточек не той бок паш. Пазаду каточка. Я, у сэнсе, што? Я вяртаюсь на шаттл. Вяртайся. Не той шлях тут. Давайте, я буду сачыць, каб закрыліся дзверы. Як толькі каточак прабяжыць, я закрываю дзверы. Не закрыеш, бо я тут. Нет, так трэба каточек пачакаў. О, ён тутака. Я ж казаў, трэба было зачыняць дзверы. Дык А дадзеныя я ў мяне. казаў. Так, я ўстаўляю дадзеныя. Усе на месцы яшчэ бяжыць. Дзеда, дзе ты? А навошта ты так далёка? Потому што ён тут мяне спаткаў. Я тут ад яго ўхіляўся. Так у нас все на шатле, не? Не, яшчэ далёка. Ёма, ён тут. Я ўжо побач, Да хаты. ўжо забягаю. Усё, Койце. вось он я. І што? Все, ляцім адсюль. Ізі-пізі. Увогуле. Изи-пизи, лемон сквизи. Фух. Так, колькі у нас френдлі файру атрымалася? Толькі ад цябе, я ўпэўнены. 11 хвілін, дарэчы.
Амаль што ў 5 разоў хутчэй, чым было з гэтым жэўжыкам. Ну, і грошай зарабілі столькі ж. І ніякіх Ну, выдаткаў, толькі прыбытак. По нулям. Ну, няправда, ну, я один раз памёр. Мінус 200. У мяне плюс 100, я яшчэ дыск знайшоў. Хе-хе. Ох, У мяне 15 900. Пойдзем глядзець па швару? пайшлі. Толькі трэба спачатку паглядзець, каго мы спаймалі. Мы, здаецца, Так. спаймалі. Так, мы бабку одну злавілі толькі. Зараз магчыма паглядзім, калі нам дазволяць. Просто ёсць імавернасць, што трэба выканаць усе місіі, а не толькі спаймаць. Ну, вось і даведаемся. New entry has been unlocked. Гэта што такое? Ты адкуль гэта ўзяў? Ну, мне напісала, што штосьці яшчэ разблакавана. У спеціментэрія. У Директ? Ой, так, зараз апгрейдик які-нибудь набыць. Ішлі глядзець на падшвару, яшчэ паспеем на апгрэдзіцца. Ладно. Ужо база як родная. Сюды б якую кавярню паставіць. Так, давай пагляжу. Прасторы ў гэтым ангары, тут не ведаю. Спачатку тут Зладзіць. 6 не, 7 не, 8 не, 9. Вот, 9 мы зловили. А, мы бабку ніколі не забили. Ніводного разу не забили. Ага. 9, где 9? Дарэчы, яшчэ места зарэзервавана Вось яна. даволі шмат. Ну, гэта пляны. А. Гэта ў кампутары трэба купляць. То бок я апошні пабачу. Які там эфект будзе. Калі будзе. Ну, так, 9, так? Friendly Fire, нічого. Конфермім. Ты вы Адчынілася. разумееце, ён у мяне як банкаўскае пры гэтае прылажэнне. Ну, Ухаце сапраўды спаймалі. Ну вось, вось Прыгоженькая. так вось. А что там Добрага за вечару, двери? пані. Можно выпустить? Я Ай, прыгажуня. ну Ля якая. у космос на самой справе там. Просто выкинуть нахуй. О, тут есть лор на... Не давайте могильщику ей съесть. Лор ёсць. Я А ну чакай. Internal conflicts нейкі. In his lab professor Delaware work with 6 other scientists. А то гэта атрымліваецца нейкі прафесар у нас? Пераўтварыўся. А можа быць. Так, Delaware immediately developed a fever and tremor. He was kept under observation. Светка. Ну тады мне Так, цікава. гэта дзед. Тады не смачна. Не смачна. Аля, узіраецца, як слухай. Адзін аднаму ўтаропіліся ў вочы, глядзяць, паглядзі на гэта. Слухайце, калі гэта дзед, то можа ў шахматы з ім можна лупашыцца тут. У даміно. Альбо ў даміно, так. Ну, прышпільна. Його увагу на себе як то забере, бо я... Ты ему спадабаўся. На мяне глядзіць не приходится. Ён блондзінак любіць. Ля, сапраўды не адыходзіць ад яго. Я його улюблений. Алла, зараз на мяне глядзіць уже, бачиш? Курыска, альш страшыдла. А, даведка там. Ну, фрызуру падправіць і будзе нармалёва. Будзе дзед. Ну. Тут яшчэ пытальнічкі стаяць, што дата экстракт, калі на 50%. Угу. Так, яшчэ трэба павымаць, яшчэ трэба... Яшчэ 2 разы трэба дату скрасці і 3 разы забіць, тады будзе цалкам выкананая гэтая вось.
частка гульні, назовем гэта так. Ну што, яшчэ одну місію, пагналі. Давай. Паспрабуем злавіць? Добра. Можна. Это терминатора будем ловить. Ну, паглядзім зараз. Так, жоўтенькая. Дестрой, кэпчер. Свой револьвер. Так, ну у нас 2, дарэчы. І глядзіце, без электрычнасці нават ёсць. Здаецца, в этой гульні не хапае картин. Каго не хапае? Мапы? Картин. Хутчэй каб можна было катацца. па базе Катацца. катацца. А, нішто сабе, бляха. Лянівы які. Ого, той рэвальвер каштуе. Ну так. А паляпшэнне яшчэ дорого. Powers was already activated. As a result, the specimen will be more likely to attack you as soon as you arrive. Да поляцелі. Ну то добра, давайте спрабаваць вось гэта. Мне падаецца, гэта будзе складана, калі нас ад самага пачатку будзе сцежыць па шварам. Ну, буду таксама крацей бахаць тады гучна. То есть ты натискал, тут слева кнопочки есть. Якія? Это На катапультирование, На осторожно. корабеле. Ну, школу выкине. А уявіце сабе кнопкі, каб суседзяў выкідваць так. Чисто скрипты. Кардиограмм. А що ми зараз робимо, нагадай? Термінатора будзем лавіць на жаўца. Усе на месца прыкінецца Джонам Конорам. Можа быць. Гэта ідэя. Вже треба було бабусю. Ну, бабусю ўжо адзін раз лавілі. О, я имею бабусю, якая медуза бабуся. Каб зловіць, памятайце, трэба электрычную гэтую глушылку, каб ён там станіўся унутры. Ці ледзяную. Ну, зараз паглядзім, дзе що ёсць. Хто памятае, ці ледзяная патрэбная? Лепш знайсці і то, і то. Не, электрычная мусіла быць, электрычная. Ну, электрычная яго дакладна запавольвала. Я памятаю, што бабку яна станіла, і ў гэтай, калі яна ў капселе была, я страляў, я станіла, яна лягала. Вось. І тады мы зачынілі. Ну што, пагналі, значыць, электрычная зброя па-любому нам патрэбная. Кого мы? Хто у нас тут як ворог? Не ведаю. Я. Цішэй, хлопцы. А хутчэй мы рэвальвер. Ну, бахаем смачна. Ну, гук шикоўны. Щось трапнасць гэты пісталета з глушніком мне не спадабалася. Ну, так у яго сэнс у тым, што ён хуткі, але ні халер не трапляе. Хлопцы, а вы куды пайшлі? А грошы збіраць пайшлі, вядома. А, ну просто цэнтравы праход, калі што адкрыт. Таксама адчынены, так? Ну да. О, По инерции. Что? Кто ён гэта? уже побач. Жоп твою. Гэта робот. Гэта Які? Блядь. табе. Да, а чому я такі хуткі? Ну що Тому хоча що- хутчэй? Таму што ён запамятаваў. Ён памятае, хто яму настраляў. Гільз насыпаў у кішэні. Ой, а що, это капсула, по суті, вже, да? Грошики. Так, ну... Мапа не працуе, то бок паглядзець, дзе што мы не можам. Адпаведна, Ну, сюды толькі было кішэнькавая. Сюды было ісці не абавязкова. І што, ён там ніяк не гэты камп'ютар не запусціць? Не, камп'ютар запушчаны, але мапа не працуе, то бок вось гэты экран. Ну, вялікая.
Так, ну добре, тоді електричну зброю нам обов'язково треба мати. Давайте шукати. Ще лабораторія. Там всередині. Ага, дякую. Ён тут Йома, побач. ён іде сюди. Зараза така. Як пожадаєте, Давайте мілорд. наперед. Дякую. О, з одного стрелу гэты все роботи. Дрони. Ага. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Так само з револьверу? Ну, Так, так. з Револьверу револьверу другого він першого на дрону. шоті. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. На боже. Ау, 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 болюче. О, да тут зброї капець скільки. Короче, ёсць імавернасць, што ён ідзе да мяне, таму там шукаць зброю. Я на гэтым камандным мастку. А не, Я ён знайшов ідзе да вас. дзве. Шотган і СМГ. Ён ідзе ў жытловы пакой, мне падаецца. Мне не треба сюди йти, тут нічого нема. Ён на скрыжаванні тут побач. Вендаецца трошкі. Здаецца. Так у нас менавіта скрасці пачвару і ўсё адно патрэбна гэта зброю? Застанець, каб яе там. Воліць так. То бок нам галоўнае ўзяць электрычнасць і ісці на базу трэба на карабель наш. Угу. І ўжо там яго, калі ён будзе ў гэтай капсуле, станець і націскаць на кнопку, Хто є здесь? каб зачыніць яго там. Дарэчы, насамрэч ёсць сэнс спачатку яго трошкі настраляць, каб ён па нам не паліў са сваёй стрэльбы гэтай. Ну так, так, я лічу, што гэта будзе лепшым выйсцем. Але ў любым выпадку трэба гэтая паскудная зброя электрычная. Ёпта! Што такое? А нічого. Хто мяне клікаў? Але не забывайцеся, што звычайная зброя таксама патрэбная, каб яму пупок казатаць. Звуки. Так яго ж мы не будзем забіваць. Але знесіліць-то можна? Правда ж? Ну, Ну, може напевно, і потрібно ну, спочатку кинуть, щоб у нього зброї не було, а потім завести. Так, тут у нас... Так а що роблять дрони, не розумієте? Він просто детектить, що ти тут бігаєш? Так, дрон просто калі чырвоны становіцца, ён бяжыць да цябе, робот. Тебе. Угу. Так, і все. Божух, наколькі іх тут така. Мінус 3 дрона. А може хтось на себе дрони задетектить? Так, халера, ён тут. Ён побач са мною дзесьці тупае, таму, магчыма, я зараз яго... Калі... Вось, дрон да мяне ляціць. Всё, ёсць контакт. Я просто тут у спальнику сижу. Либо я бы тут Бляха, нейкая GTA. вести. Не бачаю даже. Не разумею, откуда. Щось ён да мяне не спяшаецца. Откуда стреляют. А, о, спяшаецца. А, где-то далеко? Зараз опынется, Иди, что иди. магнитный фокус. Ён ідзе да мяне, на скрыжаванні зараз будзем бегаць. Рабіце, што трэба рабіць. Паскудства. Что такое там? Все, просто выдохнул.
Я нешта Ішоў у лабараторыі. я зброю не знайшоў ніводны не. А, на тебе, о, я тебя бачу сюда. Ось есть такая, ось у нашей краме еще есть такая. Не, мне гэты хопіць. Говно. У мяне тут Здесь натуральна ще- GTA. Ой-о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 й. А картки хтось збирає? Адную картку я толькі знайшоў. Я знайшов 2 і одну сунув туди. Нам ще треба, подається, 4. Може бути не в этом. Нарэшце вяртаецца. Божухна, ідзі ты ўжо сюды. У мяне ўжо Падаецца, ён не скончыліся вяртаецца, набойчыкі. ён да мяне. Ці Ну, не? щось ён не реагує А, ні, на гэтыя не цябе. дроны. Світла не О, буде, да? Сьогодні Дзесьці буде. тут побач. О. Да він що зекається-то? Што адбываецца у вас там? Да ён зноў вярнуўся на тое месца, адкуль ён мяне прагнаў. Ці што? Може, він Трошки я господар? не разумею гэтыя дроны. Ёсць імавернасць, што дроны насамрэч не прыцягваюць ягоную увагу, яны проста перашкаджаюць, таму што яны гучныя і ў твар табе ззяюць. Так, я знайшоў другую картку. Ён на скрыжаванні са мною тут такая. О, добра. У мене 4 картки. Скільки я казав треба? Ты казаў, я одну ставіў туды, у мяне 2. Ну ладно, пойду зараз уставлять. Бо калі не уставить, Так, а дзе мы яшчэ не глядзелі, у якіх пакоях? Там мы прайшлі гэта ў правыя пакоі, трэба бегчы яшчэ за адной картай. Слухай, недзе тут побач была шлячылка, не? Бо у мяне палова хп толькі. Ой, штосьці ён раззлаваўся! гэта за вось гэтай дзвері будзе. А я Какую чую, трэба як адчыніць. зловаўся. Ідзі ў сраку. Вот 3, не хапае 3. Так, у мяне 2. Не хапае одной, не хапае... Все есть. Я знайшоў у сталоўцы. Пошню. А! Бляха. Ён тебе наздагнаў недзе? Ну, я тут у цемры трошки заблытаўся у гэтых Макс, пайшлі рогах. вставлять, у нас все есть. Так, іду. Все ставим. Але гэта ўсё было на скрыжаванні. Ён тут побач. Час быў на Все, скрыжаванні. я пайшоў праз дзверы. Тут падаецца, дзесьці павінна быць тычка. Ён за тобой пабег. Не ідзі за мной. Я не ведаю, куды іду. Куды ходзіць? Пайшоў маніпуляцію. А! Курвіска! Я за стол зачапіўся, вы уяўляеце сабе гэта? Ну так, вось яно Так, чапляецца за это рогі. пастка гэтай гульні. Тут усе гэтыя рэчы, яны ўсе якісь-то вугольныя. А галоўнае, ведаеце, што мяне забіла? Тое, што калі я ўстаўляў карткі, аўтаматычна гульня схавала зброю. Спрабую прыцягнуць І да вось нема сябе. 1, 2, 3. Так. Мне прыйшлося калёсікам круціць, толькі потым ужо пазабіваць гэтыя дроны. Вяду на скрыжаванне. А що гэта пазначае find a way to capture the target? Ну, трэба прыдумаць, як менавіта яго забіваць. Захапіць. А, ну так, захапіць. Так можа гэтымі рукамі просто.
Ой-ой-ой. Страляюць. Тут зброі ўвогуле няма было, ну, дзе гэтыя зачыненыя пакойчыкі. Тут усё галяк. І галоўнае, падбяры там гэтую электрычную. Яна ж там ляжала недзе. Ну я зараз буду лабараторію чыніць. Просто на мапе даже нема, ну, маячка ўвогуле. І не будзе, да? Не, мусіць быць. Мой значок гэта. Ну, на моей мінімапе... А, все, бачу, все. Бачыў? Это у другім боце. Угу. Будзе все равно. Я яго наздагнаў са спіны. І ён забіў. Так, Хоббит помер помирать уже. Паскуда. Лонгер респаун. На уже респаун? А, электрычнасць. Можа, электрычнасць адрубілася ў гэты момант. Ее и нема, здаецца. Ну, Можа, больш катэгарычна атрубілася. Так, почекайте, все, уже померли цалком, то есть? Ну, Ну, мне маеш. сказала, що ўжо все. У меня два респауна. А ты активизовал эту капшу? Ну так. Цікаво. А мне кажа, ну респаун капсул. Типу, калі я памру, то і ўсё на гэтым. Гамон. А можа, на кожнага па адной? Можа быць. У меня 4 было слоты написано. Это было ў мадыфікатарах, можа, дзе прапісана. Ведаеце, як зараз гэта гучала, як стары жарт пра залатую рыбку. Калі там двое мужикоў спаймалі, адзін такі кажа, ну што, па аднаму гэтаму жаданню замовім, і ўсё. Гэта на КВЗ было. І там першы замовіў, а другі... О, во, электрычнасць з'явілася. Вось. позначало, що нема респауну через той, що електричності нема. Тому... Короче, у меня есть гэты электричная. Ёсць тебе глушилка? Электричная гэта глушилка? Так. Ну да, есть. Тады куды вяртаемся? Куды? На корабль. Или там, где будем его вокруг его танцевать? Танчить. Я взяв в лабораторії гейзерган. Просто може бути там, де ось треба його вбити. Давайте на корабль, ён уже тут побач со мною. Так на кораблі ми потім не розмінемося, ні? Ну, прыйдзецца яго там матляць по гэтай комнаце, разумееце? Там же ж маленечкі пакойчык за этой капсулай. Просто Спачатку, паспеем будзем імі все зброя і калі, ну, схавацца. Бо ён же страляе там, а пакуль у него Ну, зброя стрельбу не трэба страляе, выбіць. то... Ну, паспрабуем выбіць. Все ж таки у нас ёсць лазер і... Добре, я просто зараз... Почекайте, тут здесь морозное есть. Можаш узяць две? Каточак так стаіць, просто глядзіць у зашли. сцяну. Штосьці робот за мной не пайшоў. На гэта, на шаттл. Я яго цягнуў ужо на шаттл, але... Я поспробую мороженое забрать. Морозиво? И мне возьми. Ага. Со смаком драніку. Воу! Так было ж. Серьезно? Ну, Все, бяжым. там меркували. Ай, сідай. Каточак, мушу табе паведаміць, што гэтыя двое збіраюцца паляцець без цябе. А что, уже споймали? Дай яму пачырванець. Дай пачырванець ім. Нет, ну кораблей не так, а лишь надо споймать. Да, что Оп, опа. Настраляў. Так, бяры электрычную. Я взял. Только тебе треба у другие накерунок потом нести. Не там, где я. Не там, где... Зараз. Все, он зашел, он поглядел, он зрозумел, что дурных нема. Опта! О, да. Не атрымаліся. Не
успелася. Не могу нават поглядеть, где он зараз ходит. О! Ой, чему он не подсует? Ай! Блядь, что за вакханалия? Диска. Не треба подглядеть. Ну, слухай, Слухай, ён вылятае, ён выходзіць. Ён выходзіць, таму што не пашкоджаны, трэба яго шкодзіць. Ну, треба уже поволить, наверное, первую фазу хотя бы зарубить без пулемета. Ну, типу так. Ты катаешь на той квадратную пробку, где не можно было. А ў яго не пераграваецца гэты гантлінг? чекай. Ці ён іх захоўвае. А ён як гэты, слухай, трансформер, які генеруе проста падчас выкарыстання ўжо. Ну, не так. Лупі яго. Просто навошта ему давать зброю в нашей капсуле? Он может просто ее развалить. Является там забить всех. А, дай прости. Ён мяне заб'е. Мне не поднимает. Штуки вузкие, и нават звычайныя людзі ледзь праходзяць. Давайте зарубим его зброю. Калі ты будзеш стаяць у калідоры, ты зможаш яго з калідора задамажыць хаця б гэтым. Окей. А я яго буду тут матляць, Я буду... кружляць. Давай, давай. Ты на тебе подбег. Я в Бяспечная дыстанцыя. беспечном расстоянии. Все, я взял мороженое. Куда? Ну падыходзь тады. Мы тут чакаем. Трошки блукаю, мне тут червяки грызли вовсю. Спачуваю. Аж на лісті чоловіка. Там я смогу в бутятку попасть. На, вось вам. Слухайте, гэта ж літаральна геймплей Mario Kart. По колі, туди на сюди на. А тобі у сраку летить. Оля, он перастаў, ён спыніў страляніну сваю. Усё? Ух ты, дорога. Ой, божах, ну ён мяне калі наздагоніць, мне гамон, у мяне не шмат хп зусім. Я бегу. Нам треба Просто брать, чуть-чуть пусть, как видите. брать его. Это просто температура не будет можно чинить и все. Машина адекватно, светловой комплекс. Я взялись на полную печку до 4 температуры. Где вы там? Для шаттла? Так, так, ми на шатлі зим. Хлопці, допоможите. Яй! Яшчэ мінус хп. Добре, я бегу. Давай. Я на всякий випадок частину зброю. Усё мне гамон, ён наздагнаў. Ё-моё. Фурфур вітанки.
О, з деда диск випав. Ах ты, паскуда, ты паглядзі, ён будзе яшчэ мой труп абіраць, ну. Я так само мертвый. О, я жывы, а чаму? А як? Ён жа ж пісаў, што ў мяне ўжо... Была 2 респауна застались аж. Может, Электрычны здала. на мяне. А побегли туды, где гэты. Стоп, я ведаю. Давай-ка я пабягу туды, дзе я памёр, каб знайсці сваю зброю. Там у тебя Я сброя могу была? кому-то лазерган скинуть? Так. Либо что? Так выходите из того покойчика, нет? Ты хочаш спачатку яму выбіць зброю з рук? Да, да. Кратей, вот кому-то лазерган? Не, у меня нема Или слота калач? уже больше, у меня и так 3 зброи. А, ладно. Может, Так, а дзе? Макс подбе... Чакай, а ён мяне ж... А, ён мяне ў сталоўцы злавіў. А, точек, не точек. туды. Гроши подбирай. Гроши подбирай. Что гроши подбирать? Все, шагрель мінус. Бачите, 2 кавалачки грошиков ляжить. Уже 2? Будто пічок потрапив. Ну так. Ой. О, добре, што респаун быў. А я в лаборатории. Не до пошты. Я ж кажу, гульня хотела забить чисто мяне. Ты не падабаешся? Не зареспаунили, но... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, усё. Так, ну дзе мы будзем стрыхаць яго? Усіслав, кажы. Там, где тады. Фурфур гэта цірткі. Скажы катошку, каб ён себе разбаніў? Каточак, што адбылося? Кстати, кто забаненный? Цірткі. Кого, у меня? Так, піша, што так. Может, гэта рука соскочила. Ён кажа, яна кажа, што ты сваёй лапкай пухнатай забаню разам з чэп'юерсамі. Бля! Это я? Вось гэта лапки. Вось гэта я разумею. Ой, пані сетки пробач. Так, а я как? А, так, раз. Ну што, гатовы? Зараджай гэтую сваю гармату электрычную. Зараз будзем лупіць у пупок. Капец. Пробачте. О, ідзе. Там, будь просто 5 бьюнерс, я, кажется, не потратил. Ті кольки там было. З такими Ну, капець, капецами ну, кудись капець. потрапить, то увогуле. О, а что, куда я побежал? Почему я? У сэнсе, чаму я, дзе ты? Родзенький. А я не ведаю. А дзе ты? Я не ведаю. Это рада катина. Я в уголе не ведаю, куда я бег. Бачу такое. Ты галоўнае, што жывы. Я только бачу Я возиться. гэты лазер, бедаеце, які вось у спину на тебе накіроўваецца. Ну. Что адбываецца? Я такі пахаваю. Усё, помста будзе страшная. Насыем у тапкі. І на гэтым пагодзімся. О, ён тут па цэнтры, бліжэй да мяне ўжо. Я вяртаюсь. Отрымліваецца ваш штось? Ну, это может кидать дубу помацаю, что... А дзе ён? Чакайце, я і вас не бачу, яго не бачу. Згубили робота. Да, слышно, не? О, ідзе сюды да цэнтру. О, мяч у мяне. Файная позиція такая. Там Вот типа, сюда. Краска вижу. Ну,
я зараз на базу пойду на шаттл, конечно. Бо я там не вмію його зацікавив. Апошній стрел. Я А просто що, і діди? у і Кемрі дід нічого вас? не бачу. Ён каля мяне. Скрижування разом з дідом. Тому що мені тут дрон у вухо пішить, він повинен домінитися. Я ж кажу, на дронів ён, як виявилося, реагує дуже слабо. Тобто я вокол себе 4 збирав, і він все одно йшов до вас. Тобто дрони в основному перешкоджають нам цілитися. Ну може коли він просто бачить цель, тоді не чепиться, а ось коли ти саме... Макс, зараз Целі буде... нема? Де наш? Він буде на дронов. Давай, я заражений. Так, ён там пайшов. Боже, мені так ти дрон у вухо вірашись. Куди на шаттл? А, о, іде. Прийшов. Куди? Ось козел. Не зайшов. Бжу. Стоїть тут. О, Да ну йома, було шаман. прострелив дубку котячу. Вертайся, може, сюди. Ай-яй-яй-яй, мені треба полячитися. Коточок, давай сюди у центр. Так а сенс у центрі, ми ж його не збиваємо. Нам треба... Зброю з його вибіть. Сидеть. Ладно. Только дайте мне утекче. Пузяку. У пузяку. Міновіто туди. Ой, тут довгий коридор. Ой, а що ти тут маєш? Куди бігаєш? Можна ось сказати клютунов. Так, по мне хоть friendly fire. Хлопці, я міркую, що треба становитися більш кучно, щоб він по вам трапляв більше. Лазер пузикаешь, что хочешь. Ой! Ай-яй-яй! Ёма. Ой, ёпта. Так, я по набойчике. Ой-ой-ой. Наказатали все на місце. Ой, що відбувається? Відбувається, що ми нічого не бачимо. Так, где тут перенабивание? Що темно. Так, выпад по кредиту из дрона с шиками. І он у центрі раптом що? Мені треба... І гармата у його горить. То бок нормальово, ми його пошкодили. Вы намагаетесь ему в миниган стрелять? Ну так. А у меня 8 набоев. Ён виранив ган. Ён уже без гармати. Так би да, тоді можна вже тоді істину. Подається туди, так? Ой, а вот смотрите, ты за мной. Тут теж і так. Електрофарес, Форес, це здоров'яться. Якщо був електрофарес, я пам'ятаю, що коли ти приходиш, тобі плохо буде. Електрофорез — это добрая каральная медицина. Ну то что, бежим на шаттл, не? А, да, біжите на шаттл. Бежим. Я намагаюся. Не полячиться по дорозі, але він мене знову затиснув у тупішку. Ой, а що там Ладно, у вас Молодец. Гроши подберу. На 8 годин от себе гроши.
Во-во-во-во-во. Револьвер, конечно, нет. Блин. Фредлі Файру трохи додадим. О, гляди, там револьвер вообще валит только так. Не забіць яго яшчэ да гэтага. Трошки А электрашокер там маецца ці не? Перанабіты. Добра. Я калі што за ім крочу. Да ну нахер! Короче, это не знаю. Страляйце ў яго. Ладно, я не буду пузяку бить, я буду... Заходь, маленький, заходь. Што, не наважваецца? Страшна яму? Давай, приходь. цікава, Ты што пойдзеш. дзверы на нашым караблі зробленыя пад яго, а не пад нас. Типу, все так і планувалося, правда? Ну, Только почти на кнопочку. Потом... Я тут на кнопочці. Треба как-то забайтить. Не надо и морозить, коли что. Ось зараз ти побіжиш, я отут почну його. А, не почну. Ще раз. Ай, Шаграэль. так ён ж металічны і ён робіцца Заходь, больш, куди, не на Не мене. туди, больш не слабым, туди. калі пераграваецца. Оп. Поздно. Не поздно, гэта скрипт. Ён бы застаўся, калі б ён мог. Да ну, Може ще... Можа, трэба яго яшчэ больш пашкодзіць. Его трэба дамажыць так. А шкада, што нельга яго заўтсмарціць. скай. А, не. Не, просто коли попадаю я уже Не. на того, хто яго дамажить. Скарбить. Ой-ой-ой. Пойду отсюда. Ён выбег, так? Чому за мной? Куди? Я просто подыхать. Посмажу. Трошки покурыць. Покурить. Ён так само став Паліць. покурити. Може йти, може яшчэ, ось калі будзе гэты электрычны стрэл, каб перахапіць увагу, можа, трэба яго яшчэ пальнуць яго. Ай! Не, ён выходзіць, Шаграэль, не трэба. Я Таму што гэта скрипт. на Яго трэба больш пашкодзіць. перасунуць. Трэба як забіць, але не зусім забіць. Так. Куди виходьте, подається. О, вийшов. Воу! Але ж якое крепке. Блять. Толькі пашкоджаного кітала. Ви ж памятаеце, дарэчы, трошки пазней ён пачне кідаць гранаты. Я з ним пельмені. Все, у мяне не бан набою, я выходжу. Поздно. Елвіс пакінуў будынак.
Так, а где тут на... Одразу вийшов! Паскуда! Так пригоженько вийшов, боже хна. Я з гэтага кліп зраблю. Оп. Ось Валера паскуда! Балерина. А? Капучино, боже. О. Так, і сюди. О. Калі так атрымалася, што ён уже і задам ходзіць. Оп. Вийшов. Так ён якийсь-то смарт. Не? Ух, ух. Если заб'є мені. Може ліп ви просто споймаєте Шаграэля і хопите? А що мені-то? Оп. Ну що, атрымліваецца яго шкодзіць, не? Ну треба його електричність запаволювати. Усяслав, ты як там, гатовы яго запавольваць ці не? Я готовий, но у меня не так шмат здоров'я. Це на вельмі довго. Зараза. Хтось покинув будинок. Для відзення. Ой. Бежим, бежим, бежим. Каточок йому подобається, тому що каточок червоний. Мабыць. Ах, не зловіў. О, глядите, як нам только що зробили. Він пытався споймати, але, ну, Так. був шанс. Не, ён бы ўсё роўно выйшаў. Просто праз скрипт. Так. Він літерально з центру покойчика виходить. О, ось тепер. Чекайте. А, не, вийшов. Просто Два рази вийшов. Блять, Ух. та вже і застався. Ні, я ж кажу, худший за все треба його на передопошню стадію добити. Зараз будемо Або на стріляти. опошню. Його все ж таки треба не забивати, але й не зовсім. Ну, достати. О, бляха, по карку достав. Тільки всередині. Здравствуйте. Куди йдеш? А, глядись, він трошки присядає. Все, можна вже його закапсувати. Ті звірі, які занадто низькі, він там присядає. Ей, подиходь. Хе-хе-хе. Макс, заходи, можемо. Заходжу, заходжу, заходжу. Просто як увалив, бляха, своєю клешнёю. Коліні болять. Колені у його докладно болять. Вот. Ой, болюча. Деду в спину. Ну ось і все, так. Минус Вдалося. Всі померли? Зачем? только ты. Я не спужався. Во-во-во, А ён зараз. звонку сів, ось Запихивайте, гадина. запихивайте, запихивайте. Тут тільки така одна фаза була, коли він присідав. Ну, это первая фаза, коли он присел. Просто він може за... А я ще і прискорився навіть. Ну так, і він поскорився. І зараз він ще гранати буде кидати.
Ён яшчэ робіць рэслерскі заход. Мне падаецца, енот працуе толькі калі ён сядзе ў капсулу. Ой, все, до побачення. Добі яго. Тебе патрэбна, наверное, вось гэтую зброю кінуць, взять рэвальвер і страляць пузяку, калі ён будзе ў цэнтры капсулы. І калі ён толькі прысядзе, то у тебя будзе шанец. Не потрапив. Не потрапіў. У пузяку, ось там, де зяя, ось Я кружечок. ведаю. Я не Ні, Каташа, ти... Ось той, який зяє. Я даю. О, а, не. Ну, це не з того. Ну, от калі ён прям сядзе, то ты толькі на гэта прошу. О! Яшчэ, не. Гэта сенсоўна. Пакуль не прыклоніць сваё калена да каралевы, нічога не робіць. Катошак не здаецца. Ён лічыць, што ён пераскрыптуе гульню ўсё ж такі. Яшчэ пару выстрэлаў з рэвальвера ў пузяку, і ён сядзе. Що то? А ну як? Гэта экшн, конечно. Шкода, що воно так скриптово моцно. Тому що споймати можна було б, коли б ось дозволили, але не дозволяється. Куди я Так, що долетіла по центру. зараз? Питання. О, ось. Ну куди я налетів? Я не розумію. Коли каточок буде пам'ятати, куди стріляти, то все буде добре. Зекуться. Направо не тискаешь, коли там стреляешь? Тисячу годов то родиться. Переноситься. І могильщики. А я вже мертвий. Это якийсь тут шостий стрел, сьомий. Зараз набойчики вже скончаться. Так, зараз я пишу. Який не полетів, куди треба. Ти просто знову забувся, куди треба стріляти. Так. Карацей, гэта надоўга. Так, гэта доўга, шкада. Не разыходзімся. Фактычна гэта толькі пачатак бойкі. Ён, дарэчы, Не, яшчэ вось не трэба ніводнай было гранаты паграць тут. не кінуў. Табе лепш, мабыць, узяць драбавік, які ляжыць на падлозе. Да. Але ж ён пусты. Так, у мяне там не пусты, толькі быў гэты тырчык. Бо я так разумею, лазер яго ўвогуле не шкодзіць. Не, ён не шкодзіць. Просто трэба трымаць. А там маленечкае акенца. Найменш пашкоджанняў робіць маразільная гармата.
Ну, яна запаволіла яго ўсяго. Памятаеш, калі я яго у спіну пачаў маразіць, то ён запаволіўся моцна. А слухайце, а можа сапраўды ў спіну яно лепш працуе? Упсіно. Ой, я ваши диски заберу. Ой, моя шея выклал. Малайчынка. Вось яшчэ дыск праварыш. Во-во-во-во. Мяне зараз Прама. Во-во. Ага. Малайчынка. А ось і широкий. Вы зараз з дронамі нашмат весялей. Не, катошек у сярэдзі. Во-во. Яшчэ рано было. Даецца яшчэ пару разоў трэба. Подалося. Подалося. Вова, давай. Хапай! Та ти шо? Красавельчик. Які ти таленавіты, обосраться просто. Все. Полетели себе. Ну, такие, так, гэта растрацілі, пойдзем шукаць іншага. Ашалець просто. Ну, гэта было весело. 50 Зноў 50 хвілін, ну. На хтосьці коллекционируя монетки, а хтосьці коллекционируя пачвар. Калекцыянаваць пачвар гэта насамрэч кайфова. Без тыяры я ўгулю. Яны толькі выпустили пачвары, а мы уже і скрали. Ну як І забілі, і скралі. Все херня перерабляй. Ну, зараз падвысіць крыху складанасці. Але геймплейна ўсё ж таки, пагадзіцеся, гэта іншая пашвара і прыемна гуляецца, не? Ну так. Так. Тое, што яна не лётае, па вентыляцыі не вошкаецца, это топ. Яна бэмкае нагамі па падлозе. Так. Ну, я як і бабулька. Дзядулька, вывучаюся, дзядулька. Ратата гэта найбольш небяспечная халера насамрэч. Ну міны таксама вельмі балючыя, калі што. Я з адной міны памёр, падаецца. Ну, а я амаль не ад'ехаў. Быў і тое я адбег трошечки ад яе. Каб роўна на яе стаў, было б ГГ. Ну што, паляпшэнні набывайце сабе. У нас грошай няма. Зарабілі. Так, з абсталявання я, мабыць, усё набыў сабе. Апгрейды. А, тут жа у нас яшчэ апгрейды на іншыя з'явіліся. Ну, прамацоўваць рэвальвер цяжка, що піпец, таму што на яго грошай да халеры. А колькі ён каштуе, рэвальвер гэты? 12 18 каштуе. А набыць? 18, а што? 12,5 першы ўзровень. І 14 з паловай, так. Жосць. То ведаеце, я, мабыць, проста пакуль што пісталет прапампую. І на гэтым усё. Ну так. Вітання, пан Незнарок. Дякую. Так, усе гатовыя? Угу. Ну тады ўсё на гэтым. Дзякуй велічэзна вам за кампанію. Было А, ўсе гатовыя. Гэта хто на што гатовы, сапраўды. Каму яшчэ не хапіла кулю дупе. Дзякуй велічэзна за кап. Ось, побачимся з вами на стрімах. Раптам на наступному тижні рейдзернот не атрымаецца, то можем паўтарыць. Я за.
Так само, заўсёды. Добра, будзем у кантакце. Так, дзякуй велічэзны. Дякую. Да пабачэння. Да пабачэння ўсім і гледачом, і ўсім. Мы зараз пойдзем Спанч Боба глядзець. Прыходзьце. Файнага прагляду. Дзякую. Усё, пакуль. Кіберспартсмены. Оба. Так, мае шаноўны гледачы, вам таксама велічэзны дзякуй. Мы, вядома, пойдзем зараз у рэйдзік. Вось. На Твічы, што мы абіраем, каго адбіраем? Па класіцы альбо магільшчык, альбо Шагрэль. Шагрэль збіраўся гуляцца, праўда ж? Паляцелі да Шагрэля. Вось, ён хацеў далей працягваць. Так што, вам велічэзны дзякуй, добрых выходных. Вось, мы пабачымся з вами ўжо на стрымах у панядзелак альбо ў чаціку дзе-небудзь. Так што, усім пакуль добрага настрою.